і мізэрнае жыццё, і нуднае жыццё. Няма тут кніжак, няма тут мастацтва. Ёсць тут карты яе пешалыя мізэрныя думкі. І няма прыгожых перажыванняў, няма прынаднай маркоты чуцця або адважных рэвалюцыйных страмленняў. І калі ёсць пачаткі таго ў людской маладосці, дык надта паспешна загняце іх бруд. Астанецца кляцьба, лаянка і злосць. Дык расказаць вам што-небудзь пра вёску, прахапіўся Васіль. А вот як быў я ў гэтай камандзіроўцы, дык трапіў на зборку ў адной дзярэўні Пятровіцкай воласці за Мсціслаўлем. На зборкі цяпер ходзяць найболей маладыя, которых старыя, каб прымелі, дык бы з'елі. Ну, па важных справах прыходзяць пакрычэць і пабрахацца з маладымі і старыя. Маюць такі гадоў 50 з вялікаю барадою крычыць: «Браткі, якая цяперечка свабода, калі табакі нема! Ёсць у мясцечку, то там мне прадаюць, за 8 хочуць хунт мукі». Я стаў пасылаць сына, а сыну яго гадоў 25. Дык ён быў на фронце, разгультаіўся, не ідзець. А другі бацька пытаецца: «На якім фронце?» «У нейкіх Кірпатых». «Во, і мой жа такей, не хочуць, каб бацька табаку куріў, баіцца, што не хапіць хлеба да нові». А я кажу: «Якое табе дзела?» І ну яго лаіць, схапіў я ножык папужаць яго, дык ён змоўчыў. А пасля каіць: «Няпраўда, калі станець Ленін здароў, не будзець вам старым такой раскошы». А я яму: «Не, праклятыя, здохнеце з галадухі з сваімі самакратіямі». То ён мне ў адказ: «Чаму вам, старым здаровым, не быць? Вы до 20 гадоў без парток хадзілі і не стрыгліся. Я з 18 лет у падрадчыка Лявона ў Маскве тачку цягаў, а цяпер цераз Мікалая Крыважэрнага 3 гады ў Кірпатых адседзеў, у акопах па 3 дзён начэй не еўшы». Я на яго: «Вен, уцікай з мае хаты куды хочаш». Праўда, паслухаў бацькі, узяў шапку, выйшаў. Тут усе старыя жравуць: «Ты маладзец, такіх душагубаў надыбе вучыць». А некаторы бацька яшчэ паддае: «Аўрам святэй свайго сына нёс Богу на нож калоць, і то сын Ісаак маўчаў». І ўсе тады: «Праўда, праўда». Аж выступае самы ўжо, відаць, пачэсны і разумны бацька і вярзе такую штуку: «А мой жа сын нейкіх кніжак палітыцкіх дастаў і чытаюць. Усё народнае, нельга хлеб прадаваць, калі ў каго ёсць лішні». А жонка на мяне гаворыць: «Нашто я 5 хунтаў мукі занёс за 5 8 табакі ў мясцечка Пятровічы?» Тады я кажу: «А табе якое дзела? Я хадзяін». Ды яе па карку, а сын падбег ды каіць: «Не імееш права біць». А я на іх: «Вен з мае хаты! Як то я не імею права біць свае жонкі?» О, тут старыя то рагочуць: «Ха-ха-ха!» Выходзіць малады і кажуць: «Таварышы, цішэй! Даволі дуреть ды сыноў глядзець, надыбе дзела рашаць, як школу адчыніць». Але ніхто не слухаюць, усе галдзяць бесталачу. Выходзіць другі малады і кажуць: «Таварышы, школу надыбе небеспременна адчыніць. У 3 дзярэўнях нема школы, у 2 Шкандзіных і ў Гарелаўцы. І між намі, таварышы, нема ніводнага светлага чалавека, усе мы цёмныя». Яму на ўзбунт крычыць самы разумны бацька: «Не слухайце яго, ён толькі навчыўся языком бряхаць. Лес то дармавэй, а пра налогі, як школу адчынім, ён нічога не сказаў». І тут другі бацька: «Сажень дров пастанавілі па 40 рублёў, вот тут і жыві». А там нехта яшчэ дзярэць ува ўсё горла: «Мне некага ў школу пасылаць».
А сына и дочку? Пытается молодый. А лапти кто будет, дети, мне плесть, кричить той. А сам, изно пытается молодый. Я уже за своих 40 годов наплёўся. И старые уже постанавляют. Не надобе в училище, не надобе. Дзяцей патворить нечага. Там еще который бубнить. Вон Анисовы выучились, теперь кажут на батьку, что каб советов слухал. А яких же советов? А вот таких. У кожной хаце есть совет. Совет гэта значится вся семья. И должен один человек покоряться ему. А хатний совет сельскому, а сельский волосному и так далее. Ага, закричал Анис. Я сам хозяин, да буду покоряться вам. Вам не спонаравно, что я табаку на хлеб меняю? Не надо бы мне такие цари. А тому отказ другие еще и жарты строить. Ничего, братки, курите, а коли не доглядят этые шибельники, дык и самогонку гоните. А не хапить хлеба, нехай большевики дают, а то через их завод зачинили, спирту не гонять. Выходит член комбеда и кажет: «Не, товарищи, кто будет самогонку гнать, хлеба нехай не просить, а будет расстрелян». Як только сказал, усе старые аж рвут. Ага, дык нас будут стрелять, як хлеба не хапить. А вохти, рятуйте. Нам едкого начальства не надобе, не. Василь змоўк на нейкі час, бо патроху разгарэўся і хацеў шмат чаго пераказаць. Ён зірнуў на Абдзіраловіча. Як той слухае яго пераказы і заўважыў, што госць той цікавіцца, ды нешта мае сваё пільнае ў галаве. І не мог сцяміць, ці госць углядаецца ў яго, ці замысліўся і глядзіць на яго, а не видзіць. Абдзіраловіч адхіліў вочы. Ён пад канец не слухаў, як мае быць, і не чуў, бо ўгледзеўся ў Васіля, шукаючы ў ім падабенства з панам Абдзіраловічам. Падобнасць у выглядзе знаходзіў болей і аж пужаўся, неведама чаго. А Васіль хацеў казаць і казаў яшчэ. Казаў аб тым, як абсуджалі на зборцы пытання, высунутыя маладымі, аб адчыненні кааператыўнай крамы, якая ёсць прыкладам у жыдоў у мястэчку Пятровічах. Прапазіцыю правалілі старыя за тое, што маладыя хацелі пасадзіць у краме сваіх таварышоў. А старыя іх, каб прымелі, дык бы з'елі. Ён казаў, як старыя крычалі: «Ага, і грошы на краму надабе! Дык згары яна, не надабе крамы, не надабе, не надабе! Пойдзем, браточки, домоў!» Казаў, а госць усё ўглядаўся ў яго і потым, каб не збіцца з сваіх думак, каб толькі слухаць і далей думаць, запытаўся: «Ці ж так адны старыя ва ўсім вінаваты? Я чуў ад многіх, што бываюць наадварот. Маладыя на старых уселі і цяпер і ездзяць на іх колькі хочуць». Сказаў і думаў, што нос у Васіля адыстар бацькін, старога пана Абдзіраловіча, і што каб той стары пан падзіваваўся цяпер на гэтага свайго сына і паслухаў яго, што было б, каб ён даведаў, што гэты бальшавік, работнік, сын яго родны. «Не адныя старыя ва ўсім вінаваты», – адказаў яму Васіль. «Ёсць за што ганіце маладых. Але ў ідэйнасці, беспярэчна, старыя нічога не варты. Праўда з боку маладых». Ён помаўчаў, замысліўся, адылі загаманіў. «Можа і праўда я здаўся вам, Ігнат Восіпавіч, не бесстароннім. Дык я скажу яшчэ колькі слоў, каб паказаць, якая свалата ёсць і сярод маладых. Падвазіў мяне ў дарозе адзін бедны жыд каваль. Ён ехаў у Пятровіцкі савет па жалеза. Ён прыхільнік камуністычных парадкаў, а наказаў мне пра маладых свайго сяла столькі чаго, што іх усіх проста павесіць трэба. Сяло беднае, дык усе маладыя ішлі раней у свет, у гарады, а цяпер паварочались дамоў гультаямі, бандытамі і пад штандарам бальшавізму здзекуюцца над усімі сялянамі. Жывуць паразітамі, паўлезлі ў камітэт беднаты, ніхто іх не зачапі. Старшыня камбеда, яшчэ даволі малады блазнюк, быў засуджаны ў Маскве за ўбіўства. Сёлета ўлетку так пабіў граблямі сваю братоўку, жонку брата земляроба,
што тая памучылась колькі дзён і памёрла. Брата ўсадзіў у чрезвычайку, быццам за контррэвалюцыю, а бацьку штодня лупіць чым пападзя. Па галаве ганяць старога на работу, а сам п'янства ды гуляць сваёй бандаю. У некаторых валасцях сяляне паўсталі, сказаў Абдзіраловіч напалавіну пытаючись. Ну, паўсталі, разумеецца, у тон яму адказаў Васіль, засмуціўся, складкай абурэння на вуснах, а шчокі яго гарэлі ад гутаркі, а потым сказаў: яшчэ горай тое, што даручаюць давіць паўстання і караць паўстанцаў такім бесцем крывасмокам, як розныя п'янюгі з быўшых афіцарышак, як гэтыя розныя гарэлікі. Сказаўшы тыя словы з вялікай злосцю, Васіль схапіўся, што і госць яго быўшы афіцарышка. Ён пачуў цёпла на шчоках і скоса зірнуў на Абдзіраловіча. Злосць, аднак, не мінулася. «А што такое? Хто гэты гарэлік?» – спакойна спытаўся госць. «Нейкі п'янюга капітана, можа, нават быў і жандарам калі-небудзь. Убіўся ў ласку к нашаму Карпавічу, наўчыў яго п'янстваваць. Іх паслалі давіць паўстанне. І яны без міласердзя перастрэльвалі зусім невінаватых людзей, цёмных сялян». «Што ты кажаш?» – спытаўся Абдзіраловіч парушаным, але такім голасам, у якім сам помал адчуў патрэбнага пачуцця, і зганіў сябе за тое. Васіль вельмі расстроіўся, але не хацеў паказаць усяго сябе. У дзверы забарабаніла гаспадыня, выйшла з самаварам, тоўстая, сівая, ў замасленай блюзцы і ў пантофлях. «А я прыйшоў прасіць, каб вы завялі мяне к Карпавічу», – сказаў Абдзіраловіч Васілю, калі яна ўсё паставіла на столе і выйшла. «Буду прасіць яго, каб памог вызваліць з чрезвычайкі майго арыштаванага таварыша і яшчэ аднаго чалавека». «Добра, пойдзем», – каротка сказаў Васіль, наліваючы гарбаты. «Зараз, як нап'ёмся». Настрой у абоіх зламаўся і змяніўся. Васіль не чуў той зморнасці, апяшаласці, быццам гарэў у трасцы ад патрэбы нейкага дзеяння, творчасці, змагання. Ён апякаўся гарбатаю і адразу неўпрыцям з'ядаў увесь кавалачак цукру, хоць хапацца ж не было зусім куды. Шчокі яго ўсе гарэлі, а бровы насунулись на вочы. Абдзіраловіч пачуў тут нейкае палягчэнне в адносінах да Іры, быццам пераверыўся ў нечым радасным і меў права сказаць: каму гэта патрэбна?» «А што, ды што патрэбна? Ці беларускае нацыянальнае адраджэнне, ці яго дружба з дзяўчынаю? Таго і сам добра не цяміў, ды не стараўся абдумаць. Быццам гэтыя дзве акалічнасці толькі заміналі таму, каб назаўсёды знішчыць магчымасць расстрэлу невінаватых людзей». Урывак з аповесці Максіма Гарэцкага прачытаны па тэкстах паводле выдання. Максім Гарэцкі, «Дзве душы», аповесць. Мінск, мастацкая літаратура, 2006 год. Чытаў Мікалай Кійка.